Привітання, мої шановні глядачі. Як ваші справи? Чую, що гук іде. На ютубі, сподіваюся, так само. Супер. Усе йде. Усе добре. Так, затримки ніякої нема по сутності, то можемо починати. Короче, ми повертаємося у Євротрак Симулятор. Будем з вами гуляти, будем з вами шукати можливості, як зробити наші досягнення, якої ви зараз бачите у лівому на верхньому куті ваших екранів. Так, вітаю, Ян, ніщо собі. Ти що, чекаєш? Як справи? Так, ці музика не загучна. Ці трохи треба зробити тишей. Так, щось у нас тут з'явилося. Чекається, до речі, бо літерально перед струмом прийшлося спампувати 4 гігабайти. World of Trucks, это недоступно пока что. Потом, конечно. Трохи тишей. Зараз зробимо. Да что такое, алло? Так, ось сюди не треба. О. Так, зараз почнеться нова мелодія, послухаємо, як і найде. Калі што, виходила, до речі, у траках Греція. Повновартісна Греція з усіма додатками. Ось, тому повинна працювати добре. Я гук зараз. Та хіба що пойде. Нехай буде, коротше. Так, все пооткривав, гук добре. Видатно. Тоді протягуємо. Так, у нас там було, я пам'ятаю, да, холери гэтых. Треба буде обрати зараз собі містечко, де ми будемо. Правда ли ні? Ці він заховав. Ось. Нам зосталося, наскільки я пам'ятаю, усього три типу грузу, яких треба 200 у городи. Зараз тільки треба собі пригадати, що у нас повозилось тут. Ось, як знайти. Бо ми шукаємо виключно ось гэты грузи, які ми не возили. І шукаємо ось таким ось пасом, відзначені, типу, вони тяжкі. Гэта ми возили зелену цистерну 100%. Белаза ми возили на минулым стріму, який відбувся у нас місяць тому ажно. Так, гэты мост мы так само возили апошні, наколькі я пам'ятаю, цистерну гэтую возили. Так, это возили, вось гэтую так само возили. Гэтага, бліна, тэхнічны нейкі девайс. Што за ён, ніхто не распавядае. Таямніца камерцыйная. Вось гэтая хіба што. Так, 19 касікаў. Браціслава з гразі. Давай. Нам треба у Браціслава ляціць. Як справи твої, Ян, розповіді? Працуєш, мяркую, правда? Так, Браціслава. А я уже, шчыра кажучы, не спадзяваўся, што ў мяне будзе магчымасць. Куды ты? Пастрыміць сёння? Так багата працы. Мне таксама, слухай, учора наваліў. Блядь, што учора было, табе не распавесці. Я сеў зранку, думаю, зараз, ну вось, нарэшце, зноўку тыдзень. Такі, ведаеш, больш-менш спакойны, каб можна было і булкі пагрэць, і пагуляць. Вось. І як пачалося, бляха-муха, з 9 раніцы. Паналяталі, бляха. На Вольскага поедешь у Варшаву ў пятніцу, а я ў чацвер буду у Варшаве. Я буду там па справах сваёй кампаніі.
Ось, карацей, у панядзелак як наляцелі, то одно, то другое, то трэцяе, то дзесятае. Боже, я да обеду ледзь разабраўся. Усё размеркаваўшы, і ўжо пасля обеду ніякага жадання не было хоць што-небудзь рабіць. Не тое, каб здымаць ці стрыміць, проста неяк выціснулі з мяне ўсё, што магчыма было. Вось, і на сёння было таксама ўжо запланавана 2, нават 3 контакты. Я думаў, ну ўсё, бляха. Накрываецца ўсё гэта медным тазам, як кажуць. Так, вось гэта. Бяромся. Вось, але, як бачыш, о палове 11 ўсё скончылася ў мяне, я такі, йо, хорошо. Але ж, бляха, што за коробку я везу? Это што за такое скрыня неверагодных памераў? Яшчэ і ўначы? Не, хіба што такія грузы толькі ўначы і вазіць. Але ён вышынёй атрымліваецца каля 4 метраў. І ў шырыню таксама каля 4. Халера. Круто, калі казаць пра канцэрты, я, дарэчы, на канцэрты не хадзіў ніколі ў сваім жыцці. Дзіўна, правда, не? Мяне ўсё жонка неяк спрабуе зманіць на гэтае, завабіць, каб я пайшоў хоць куды, таму што ў Беласток, дарэчы, прыязджае Джей Морс. Да і Вольскі быў недавно, крацей, а я ўсё ніяк не выберуся. Ці то проста няма з кім? Ці то проста я, як гародніна, сяжу на адным месцы і не выходжу. Так, зачапіцца толькі. Так, мы ж едзем у Гразь. Гэта ў нас Грац. Давайте так, Грац. Усё ж такі. Гэта ў нас Аўстрыя ці Швайцарыя. Павінныя быць дарогі добрыя. Так, хлопцы, пускайце мяне, пускайце. О. Я нават не зачапіў знака. Холера ясна, гэта што такое? Ты таксама небагата балдзе? Але кажуць, Вольскі там аджыгае. Я калі што пісаны там яго соцсеткі усялякія, сачу за гэтым, дзе ён там што робіць. Ён выкладаў з апошняга канцэрту свайго. Вось, і ну так, цікава, цікава. Даволі весела яны там святкуюць гэтыя канцэрты. Так бы мовіць, ад рэчаіснасці адыходзяць. Спадзяюся, што можна будзе пераключыцца. Таксама паглядзець, што там адбываецца, таму што толькі Г'ю Лорі. Ты хадзіў на блюзы? Блядь. Раней чамусьці было неяк прасцей з гэтымі геймпадамі, таму што ён, каб паказаць, што ён садзіцца, ён рабіў так, бз-бз-бз-бз, і ўсё зразумела. А штосьці апошнім часам ён проста вырубаецца і ўсё на гэтым. Так, спадзяюся, што гэты акумулятор у мяне зараджаны. І ўсё будзе добра. Круто. Круто. Блюз я готов. Дык я таксама чуў ужо, што гэты хтосьці з крытыкаў казаў, я памятаю, нейкага заходняга я глядзеў, і там адзін быў у такім захапленні ад яго, што нават казаў, што ён лепшы музыка, ніж актор. Вітанышкі, Анюта, вітанышкі. Ух, за мной сабралася пробка цэлая, глядзіце. Які карак зараз будзем паварочваць, бачыце, там у люстэрку справа.
До самого горизонта собрал людей. Давай, едем вправо. Хамуем потроху, каб нічого не зачепить, не вылететь. Карацей, ты як сходишь, ты обов'язково розповіді потім, як там пройшло все. Потому что песни Вольского мы спеваем з якого класу? З 9 класу хіба що? 10 недзе там было гэта. Памятаю, што малы быў зусім. Яшчэ пад гітару спявалі. Так, ты не сам ідзеш, зразумела. 14 Вольскі робіць нейкі спецыяльна пад гэты. Романтик. У вас там будзе романтик. Цікаво было б паглядзець. А што за рэпертуар? Не, зразумела, што ён будзе спяваць маё каханне. Мне падаецца, гэта must-have не толькі на дзеле гэтага канцэрту на 14 лютая. Вось, але ў цэлым у яго на рэпертуар адно з топавых песень. А што яшчэ ў яго такога было? Романтычнае. Чакай, было, у Крамбамбулі было. Абсент, я памятаю, быў. Вельмі мелодычная песенька. А можа ён штосьці з іншых груп возьме, тыпу Beatles, будзе спяваць свае каверы. Так, каб толькі ўлезці сюды. Чалавече, давай у левы пас, ну. Дарэчы, Яна, ты ў гэтым годзе нікуды не ездзіў на гэтых, на сноубордзе катацца, ці на лыжах? На лыжах ты не катаешься, ты ж на сноубордзе ў асноўным. Валера, бляха, 4 гледачы. Я нават не спадзяваўся. Чмарэць. Ездзіў на лыжах не той хруст. Я ведаю пра твой хруст. Памятаю. На лыжах самы той хруст. Ну, гэта каму што. Мне лыжы вельмі падабаюцца. Я, калі што, не спрабаваў на дошцы гэтай сноубордавай. То што такое сёння? Прытарможвае нешта. Я пра кампутер, калі што. Ты 4-й прыйшла? Ну, вось я пра гэта і кажу, што я нават не спадзяваўся. Што прымушаюць мяне ехаць каля гэтых. Вось, таму што, ну, я думаў, зараз запушчу, там вось, колькі буде чалавек. Ты будзеш, я буду. Ну, можа, ВДВРВ падключыцца, таму што, ведаеш, так, не анансавана, нічога такога не было. Тут на тебе. Сядзяць, глядзяць, прыемна. А на Твічы таксама ёсць адзін чалавек, так? Разам са мною. Прывітанне, прывітанне. ММ, не ведаю, як перакладаецца твой нік, ну, няхай будзе ММ. Гэта такі, ведаеш, фінансавая піраміда. Там было МММ.
Ініцыялы. Не, гэта я зразумеў, што ініцыялы, так. Ось, але такое был МММ, а тут ММ. Гэта, конечно, жартую, я не сур'ёзна. На всялякі выпадак удакладняю. У нас да гэтага дзеля выканання гэтай задачы засталося... Так, ты цёзка. А вось пагадзіся, калі ласачка са мною, што Максім гэта лепшае імя ў свеце. Вось проста, не без усялякіх абгрунтаванняў, так і ёсць. Я нават свайго старэйшага сына Максімам назваў. Таму што лепшага імя проста не прыдумаць. Я падпісан... ты з гэтым калакольцам? Разумею, таму бачыш кожны стрым, калі ён пачынаецца. Ну і што ты? Паехалі, ну... Бляха, гэты алгарытмы у гульні проста жудасныя. Ну, паехалі, ну. Стаў чамусьці перада мною. Не так шмат такіх імён, але ў Польшы таксама ёсць Максым. У такой транслітарацыі гэта з украінскай, то бок украінцы, хіба што па нацыянальнасці будуць. Бо ва ўкраіне ёсць імя Максым. І я калі быў, дарэчы, на поўдні краіны нашай, у вёсцы дзе-небудзь, то мяне так клікалі заўсёды Максым. А ўжо паўночнее, там вось у Гарадзеншчыне, Міншчыне, там заўсёды безумоўна Максім была. Таму што у Польшчы, наколькі я ведаю, вось Аня павінна ведаць больш дакладна. Тут Максіміліан ёсць такое імя. Вось Максіміліан, я ведаю, што іх Максамі пішуць, як у нас. Усіх Максімаў. Янка, ты даеш. Дзякуй. За такія добрыя словы. Гэта ўжо нямецкая? Сур'ёзна? Ты маеш на ўвазе Максіміліан, хіба што? Нямецкая. Не, мне падаецца, гэта ўсё з Рыму пайшло. То бок у Рыме быў па-перша, вось гэты Максімус, памятаеш? Максіміліан, во. Гэта ўсё з Рыму яшчэ ідзе, таму яны так вось распаўсюдзіліся, нават у славянаў ёсць гэта імя. У нас жа да халеры словаў з латыні у нашай мове, ды у прынцыпе павінна было быць і ў расейскай, каб не вось гэта іх забабоны, але яны па сваім шляху пайшлі. А вось ва ўкраінскай, у беларускай засталося шмат словаў з латыні, тое самае і датычнае імя. Я ўсё хвалююся, гляжу вось на гэты скалю сваёй стомленасці, ўсё чакаю, што там здарыцца. Дзякуй Богу, мы зараз выконваем задачы, якія не патрабуюць, па сутнасці, таму што перад кожнай задачай персанаж выспаны і адпачыўшы. І гэтая скаля запаўняецца наноў. І ўсё роўна звычка гэтая кантраляваць гэты ўзровень засталася.
Так, що ми близько вже, 70 км залишилося всього. І ми приїдемо в эту грязь. Будем разгружаться потиху. Так, тут мы едем прямо. Контроль ваги. Боюсь, как бы нас туда не послали. И, дякую Богу, мы проезжаем. Добре. Тише, я тут. Все добре, успокойся. Хто заповодився, згубив нас. Бачу стяжок уже, добре. Що хотенько доедем. Там покрутиться прийдеться зараз. И что это за оранжевый ёлоб таки стоит тут, а? Дякую собі. Так. Пайшло ў залік. 8 з 10 засталося, выдатна. Давай шукаць наступны. Яшчэ 2 засталося. Так, это была вялікая драўляная нейкая скрыня. Зараз будем шукаць наступную. Это адвозілі, гэта адвозілі.
Ось яна вялікая скрыня пайшла. Так, гэта яшчэ рана. Это вытоіўся. Так. Белая цистерна. Возили. Giant Silo, я памятаю, что возили. Так. Наступное что будем? Так, давай, кушай. Памятаю, штосьці там было такое ўжо больш-менш невялічкае. Ну так, збольш, калі так казаць. Вось гэтае. Штосьці ў Норвегіі там ажно. И яхта. А ось яхту я хіба што вазіў. Так, Варшава, Катавіцы. Ну хіба што... Мне не падабаюцца дарогі ў Польшчы. Сервіс-боут, вось гэтае толькі так. Все ж таки по... Это на что, Финляндия? По Финляндии, типа... По Норвегии. А, я памятаю. Там цяжкавата будзе. Давай вось гэтае. Упоры. Паляцім упоры. Так. Пескар 8 упоры. Гімонкі, вітаначкі, едь на М'яні у Мальме. Не, там было цяжка. Там я памятаю, што дарога вельмі пакручастая. Калі я выведваў, атрымоўваў гэтую задачу Pathfinder, яна ж вельмі жудасная, 100% трэба было дарогу зведаць. То я памятаю, што там, ну, з вялікім грузам яшчэ, ну, будзе цяжкавата там колупацца зусім гэтым. Там нешта трэба было прамое такое, разумееш? Таму па Фінляндыі паедзем. Не лепшы выбар, але ўсё ж такі лепш, чым Норвегія. Ды і Швецыя таксама. Як справы, гімонкі? Так, мы, до речі, раз будемо забирати спорту. Сёння вольны дзень у цябе? Нішто сабе. А ў гонар чаго такое у цябе свята пасярод тыдня? Так, гэта добра, бяромся. Ой, халеру, бачылі, які там коўш? Это што за экскаватор, дарэчы, яго цягае? І штось такіх экскаватараў ў жыцці не бачыў ніколі. Камеру здымаюць. Фіны падурэлі. Просто так? Класна, слухай. Я ўжо распавядаў, што я таксама не чакаў, што ў мяне сёння будзе больш-менш вольны дзень, але зранку ўдалося зусім справіцца, усё размеркаваць, усё павырашаць. І вось засталося так прыблізна 2 гадзінкі.
До обеда можно спокойно погуляться. Так, а мы без супроводжения зараз будем ехать или? Не, я бачу, там уже стоит желтенькая. Супроводжение хотя бы некое повинно быть. Ну все, потягнулись, 325 километров, не близкий шлях, все ж таки. Так, чекай, гімонки, зараз прочитаю, что ты там накидал. Так, схожу шефу, хочу день вольный. А ён погодился, вот на что. До речі, я на покой. Чекай. Покой Вольво працюю, калі-нікалі. А што значыць на покой Вольво працуеш калі-нікалі? Гэта як? Але Сканія лепш. А, ты маеш на увазе, што ты сам катаешься ў Евротрак-сімулятары, так? Правильно разумею тебе? І таксама даеш перавагу Вольво. Не, мы, дарэчы, гэта Вольву зараз узялі толькі таму, што ў ВРВ неяк схілі. Ой, косой снайпер, вітаначкі. Прывітанне. Лайк у кабіне, дзякуй. Дзякуй за падтрымку вам, хлопцы, дзякуй. ВРВ просто неяк выцаганіў, бо мы каталіся, выконвалі задачы, адкрывалі там Італію, все такое, і нешта заканючыў у тым сэнсе, што давай пратэстуем. Я тэставаў, якая у мяне была не Реноха тады была, слухай, Аман быў, DAF быў, DAF. Круты DAF такі, таксама з гэтымі, ось тут у мяне гэта люстэркі звычайна, а у DAF яны былі камеры. Вось, і мы там DAF разагналі на шашы нейкай да 130, хіба што, кіламетраў у гадзіну, без прычэпа. Вось, і потым пачалося, Реношка была, таксама і разагналі до 135 ці колькі там. Вось, і ВРВ такі, сядаю у Вольва. А Вольва у мяне была гэта першым тракам у гэтым гульні. Не, я працую з гэтым. Гімонкі, ты дальнабой? Ты серьезно, ці што? Я не ведаў просто. У тебя Сканія? А, зразумеў. Круто. У мяне, калі што, у ютуберскім чаціку ёсць Александр. Ён часам заходзіць, ён таксама дальнабой. Катаецца. То калі-нікалі заходзіць. То з Барселоны зайдзе, то апошні раз у Празе быў. Хаця і прышпільна. Распавядаў там неяк пра румынаў, якія па ўсёй Еўропы шороху наводзяць. З гэтымі, бляха, з крадзежам і гэтак далей. Хаця жудасцікаў мноства распавядаў. Вы далёка не ездзіце тутака па Швецыі? Ага. Зразумела, лакальныя перавозкі ў цябе. Але ж хапае працы хіба што, праўда? Таму што партоў да халеры і грузаў даволі шмат прыязджае для ўнутраных патрэбаў. Да халеры, так. Прышпільна, не чакаў, Гімонкі. Я чамусьці думаў, што ты не займаешся гэтым. Не ведаю чаму. Чамусьці мне падавалася, што ты таксама, як і большасць тут з нас, айцішнікі нейкія. Я музыку граю, і зараз гэта. Ты музыка дальнобой? Не халеры сабе. Ось гэта разнастайнасць у жыцці ў чалавека. З дзецюкамі знаёмы? Ён таксама такі цікавы чалавек. Я не ведаю, я
не водзіць Дзідзенка машыну тут у Беластоку, падаецца, ён проста працуе на смеццязборніку. Але вось таксама і музыку добра піша, і працуе яшчэ да гэтага. Да, піпец які. А мне падаецца, гэта, у вас, у музыкаў, асноўная ўсё ж такі праца, гэта звычайная праца, а не музыка. Выжываць трэба пасля 19-го. А чаму пасля 19-го? А не 20-го. Звычайна ж ва ўсіх жыццё змянілася менавіта пасля 20-го. А, пра ковід узгадаў. Зразумеў. Вось бачыш, адрозненне мяне ад чалавека звычайнага. Я таксама яшчэ да 19-го года перакінуўся са звычайнай працы на айцішку. Вось, і, я ковід не адчуў, тому што ніякіх праблемаў не было здальня працаваць з хаты. Вось, мы проста перайшлі на хатнюю працу з офісу і ўсё. Таму так троху ад народу адарваўшыся атрымалася вось у гэтых пытаннях. Бо цяжка зусім не было. Вам лягчэй? Вельмі, да, так, ты правы. Тое, што айцішка у гэтым сэнсе перажыла 19-й год і нават зараз эміграцыю, нашмат лягчэй, чым усім астатнім. О, Максім піша ў Ютубе, што ковід пачаўся ў Еўропе ў 20-м? Не, падаецца, у 19-м. Калапс італійскі, памятаеш, ён у 19-м здарыўся. Но... даже Гімонкі пацверджвае таксама, што ў 19-м. Так, у снежні, сапраўды. Я памятаю, што пачатак 19-го году, вось яно як пачалося, там паніка пайшла, дзе яна пачалася ўпершыню? У Італіі хіба што, так. А потым Швецыя, дарэчы, далучылася, бо яны ж там напрыканцы 19-го года ўжо. Не, чакай, у 20-м годзе ўжо яны прызналі, што яны памылку зрабілі, што не ўвялі гэтыя, як называюць, строгія меры абмежавання для насельніцтва. Тому што я памятаю, мы з офісу выйшлі ў 20-м годзе. Так, на пачатку 20-го года, недзе ў красавіку. Так, памятаю, што я красавік яшчэ працаваў на офісе, а ўжо ў траўні усё, я быў у хаце. З тае пары больш не выходзіў на офіс. Так, але ўсе імпрэзы і месцы, каб канцэрты рабіць, зачынілі. Так. У Швецыі так было, сапраўды, ты правы. О, Анюта ўвогуле. Хіба што нагугліла, што пра ковід пачалі распавядаць з лістапада 19-го году. Але памятаеш, Анюта, як да Беларусі дайшло гэтае лайно? Я памятаю, ты там паразмаўляла з бацькамі, і потым мы ў краму хадзілі ў масках гэтых медыцынскіх. Што там, пальчаткі яшчэ былі, гэтыя нітрылавыя ці нейкія такія. А потым усё роўна захварэлі. Як не праспрабавалі гэтага пазбегчы, усё роўна захварэлі. Такія, ведаеш, дзіўныя былі адчуванні, я памятаю, што зіма была, і там тыпу марозец нейкі, ты выходзіш, так уздыхаеш, а ў цябе ў носе, як быццам ты ў басейне гэтае паветра уздыхаеш, і яно такое спецыфічнага тыпу смаку, а па факту ты нічога не адчуваеш. Дагэтуль карыстаецца, о, нішто сабе, Макс, ты даеш.
Нават дагэтуль. Не, мы толькі... Мне ведаеш, што мне толькі захавалася звычка мыць рукі, што час. Вось нешта зробіш такое брудна ў рукі возьмеш, ты там выйдзеш проста з хаты, проста выйсці з хаты, ўжо ўзяцца за парэнчы у пад'ездзе і ўсё, і прыходзіш, вяртаешся і зноўку мыеш рукі. Вось гэта захавалася звычка. Але вось антысептык не. А раней не, я не мыў, сапраўды не мыў. І вось толькі калі смецце выносіў, вось тады мыў. А проста выйсці на вуліцу, там з кімсьці паразмаўляць, паздароўкацца, дарэчы, чаму не за руку, і прыходзіш да хаты, нічога такога. Так, вірус маскамі не спыніць. Ой. Так. Хто налухціў, рукі мыць трэба добра. Ну, вось ведаеце, я не такі быў. А толькі пасля ковіду пачаў так рукі мыць часта. Не, ну в сэнсе зусім не мыў, няправда. Ну, вось глядзіце, сітуацыя. Прыходзіць да цябе нейкая там пасылка. Так, ты кур'ера сустракаеш, там усё падпісаў, пасылку ўзяў і ўсё такое. То бок зараз пасылку распакаваў, усё за смецце гэта размеркаваў, пайшоў рукі памыў. А раней я так не рабіў. Ты, напрыклад, там сустракаешся з сябрам сваім, там ён табе грошы перадасць, ты пакладзеш іх проста сабе ў кішэню ці куды. І ўсё, ідзеш далей па сваіх справах. Гэта не з'яўлялася нагодаю, каб пайсці рукі памыць. А зараз грошы ў рукі бярэш, і такі адразу нейкі званочак у галаве. Дзень-дзень-дзень-дзень-дзень-дзень. Дзе рукі памы? Дзень праз дзень. Не, ну не так, неправда. Вось жонка моя ведае, Анюта, што у мяне туалет ёсць абсалютна нармалёвы. Я зранку заўсёды умываюся, то бок не дзень на дзень. Гэта рытуал проста такі, ці пасля ўжывання туалета. Таксама заўсёды. Не так усё кепска. Праграміст. Вось хіба што так, Гімонкі, хіба што ты правы, што калі ты сядзіш за клавіатурай, то яно неяк прытупляецца, гэта адчуванне уласнай бяспекі. А вось ковід павярнуў усіх на зямлю зноўку. Крацей, вынік адзіны. Рукі стаў мыць я амаль пастаянна. То бок, я ўжо нават не лічу, але так па адчуванням разоў 5 на дзень гэта вось мінімум, што атрымліваецца. Таму што вось я выходжу з хаты рана развозіць сваіх па садочках і працах. Вяртаюся, гэта першы, потым яшчэ да абеду раз хаця б. Пасля абеду, безумоўна, потым малога забіраю, потым жонку забіраю. Вось гэта мінімальны набор, а яшчэ можна у краму схадзіць. Так, купіць што-небудзь, а абавязкова рукі памыць, то бок 5 разоў гэта мінімум. Это што? Зачмырылі мяне, вось што, таму я апраўдваюся. Так. Я не вакцыянаваны і не хварэў? Сур'ёзна? А мы спачатку, дарэчы, захварэлі і праз год рабілі вакцынацыю, правда, Ань? Мы ж праз год рабілі прыблізна вось гэта 2 этапы. Вось, і ўсё, з таго часу, ну, чымсьці хварэеш, так ведаеш, нейкай там прастудаю, але не разумееш, ці гэта ковід ці не ковід, але ўжо не так цяжка зусім. О, яшчэ адзін, без вакцынацыі не хварэў. Хіба што вы хварэлі, толькі вы перанеслі гэта вельмі лёгка. Мне падаецца так, таму што, ну, у маім асяроддзі перахварэлі ўсе абсалютна. Як бы яны не абараняліся, там маскі, мыла, антысептык ці штосьці падобнае, усё роўна яны захварэлі. Можа. Во, Гімонкі, ну, хутчэй за ўсё, так.
Мы все равно запомнили про твои руки. Капец. Выдали стрим потом. Каб ніхто гэтага не ведаў. А то сорому потом не абяруся. Так, про гэтые «Oh my God, we all gonna die». Ну, такое было, я памятаю. Так, паніка была. Слухай гэтыя кадры з Амерыкі. Памятаеш, як яны там паказвалі? Ну, гэта было у мэтах прапаганды, але ўсё ж таки выглядала цудоўна, калі там людзі куплялі менавіта туалетную паперу. Чаму, да чаго? Незразумела. А у Рашцы, памятаеш, там же ж нават грэчку чамусьці скуплялі. Я просто, вось гэты нейкі бзік рашысцкі, што тыпу якая-небудзь срака, то адразу грэчку трэба купляць сабе на гэтыя на гады ўперад. За паперу бойкі былі, сапраўды, слухай. За паперу біліся нават. Падурелі просто. Так, снайпер. Я не рабіў прышчэпку, але не ведаю, хварэў ці не. О, яшчэ адзін чалавек. Так само, як Максим і Гімонкі. Сацыяльная інжынерія? А тут, мне падаецца, не. Тут гэта нейкая выпадковая рэч. Я не думаю, што вытворцы паперы рабілі нейкі выгляд, што гэта неабходная рэч. Мне падаецца, проста ў гэтых выпадках, у стрэсавых сітуацыях, ну, гэта некае такое натоўп проста рэагуе ўсё і пачынаецца гэтая лухта. Вежу адрывае з плячэй. І пачалося. Давай грэчку, давай паперу туалетную. Я зрабіў, хварэў. А, ты зрабіў і хварэў. То есть, я зразумеў. Чаму у Рашцы тата ўвесь мой прадукты не так? Сапраўды, я памятаю, кансервы былі ў твайго таты, макарон, памятаю, які я потым некалькі гадоў раздаваў усім. Было. А што цяпер за туалет б'ецца, кажа Ян. Не ведаю. Я не прысутнічаў пры гэтым. Я і на паперу не рэагаваў. Ні на грэчку. Неяк мяне гэтае шаленства мінула. А тым часам мы ўжо даехалі. Ужо сцяжок. О, мы з порту ў порт перацягнулі. Гэты коўшк, як гэта? Дзіўная дастаўка, дарэчы, адбылася зараз. Так, паркуемся. Уже чакаюць, сфоткаюць просто. Людцы, добра, што вы робіце? Вы няўжо не бачылі трака ніколі? Ці коўшыка? Оп, гатова. Ну? Так, гэта 9 з 10. Ой, пацягнуцца. Так, гэта жарт пра тое, што пайшлі ў іншую краіну пра пральная машына. А я не зразумеў, так. Унітазы выцягваць, ну. І все такое. Так, вельмі лёгка кіраваць людзьмі, калі яны напалоханыя. Гэта база. Тут абсалютна твоя правда, так. А што такое ты прывёз, што яны з ЦВ прыехалі? Коўшык для экскаватара вялікі простага памеру. Уяўляеш? Так, гэта было прыблізна тут, правда? Трэба знайсці гэты коўшык зараз і апошнюю нашу даставачку зрабіць. Так, мне падаецца, гэта сервіс-боут.
Ой-ой-ой, а што гэта такое? Гэта мне на паром адсюль? Не адсюль, вось адсюль. Слухайце, я даўно ў Даніі не быў. Мне падабаецца гэты шлях, а тут што? І тут добры шлях. Толькі праз 2 масты. Паехалі вось гэтыя. У Трелеборг нам трэба так. І Эсберг. Добра. Ляцім у Трелеборг. І Курвіска, так. Чаму Курвіска? Таму што я не разумею, які горад трэба зараз ляцець, бо ў Трелеборгу нема гаражу. Так. Мальме, Мальме. Тут павінна быць Мальме. Мальме. Ой, не тое. Турку. Так, Трелі ад нас не адлегласць. А ты дзе жывеш, у якім горадзе? Давай. А, ты ў Мальме жывеш. О, там мы зараз у тваім горадзе. Дарэчы, падкажы, ці добра будзе зроблены горад тут у Еўратрак сімулятары, ці так зроблена на Д'ябісе. Нейкія экраны стаяць, так, не падразаць. Толькі я магу падразаць. Нейкая вежа стаіць, бачыш, што за яна цікава. Ці гэта труба нейкая. Ёсць знаёмыя месціны нейкія? О, глядзі, там хмарачос. Касцёл нейкі, я разумею, так. Боже. На Д'ябісе, конечно. Ну, о, глядзі. Касцёл, нейкая ўзбярэжная тут ёсць, бачыш? Нейкі мост будуюць, я бачу. Не ведаю, што за там зарада Аан. Перадзе. Ну, нешта падобнае. Падобна на Мальме? Так, ты зараз каля мяне. Я казаў неяк ВРВ выгляні з акенца, ды памашы мне рукою, калі я побач цябе прыязджаў. Так, наконт Даніі, яны хочуць зараз набыць Каліфорнію, што? Гэта як? Гэта ў адказ на тое, што Грэнландыю хочуць выкупіць, ці што? Яны сказалі, мяняем на Каліфорнію, не? Ці што? Не, малайцы. Я, дарэчы, калісьці працаваў з датчанамі, мне вельмі спадабалася. У нас быў праект, стартап такі невялічкі. Мы вырашылі здзейсніць адну ідэю і паспрабаваць прадаваць яе потым. Вось, але, там уся каманда была дацкая, вельмі добрая, класныя чэлікі. Не ведаю, як там у іншых, таму што я яшчэ неяк працаваў з фінамі, але я так і не разабраўся з гэтымі фінамі. Такія тыповыя еўрапейцы. Але з датчанамі проста было вах, агонь. Яны вясёлыя, жартаўлівыя, проста лепшыя. Карацей, працаваць на іх было весела. Так, нам сюды. У нейкі порт. Чакай. Тут, вось тут трэба ехаць, ага. Так, дзе наша яхта?
Все запаковали. Зараз поедем. Так, той будинок на 22 поверхи має ресторан зверху. Будинок ти маєш на увазі, який типу Аан? Рада Аан? Подобно. Да, Калифорния это Дания. Disneyland will rename it Hans Christian Andersen Land. Mickey Mouse in a Viking helmet. Ну бачиш, то ось я ж кажу, жартовливі люди, це чудовно просто. Навіть на таку ганечу, як Трамп на їх там наговорив, і вони віджартовуються. Можуть хлопці, гэтым подобаються вельми. Ну, не тільки хлопці, до речі, там і дівчини вельми такі добрі. Я коли за ними працював, то полова була з дівчинами, короче, ну, клас. Там такі, видиш, як кажуть, де залез, там і злез. Я на їм палець в рот не клади. Так. Все, покатились. Хіба что мы амаль что выехали на шашу. Так. Нільс на гузаке. А гэта датская, до речі, казка? Яна одна з моїх любимых була, до речі, у дзяцінстве. Я нават сваім старэйшым дзецям яе перачытваў потым. Бо сам чытаў хіба што. Мне такая была даволі добрая кніжка савецкая, што там нейкага 80-го году выдання. Вось. Старая, пажаўцеўшаяся. Але яна дажыла вось да маіх старэйшых дзяцей, я ім чытаў потым гэтую казку. Сам разы 3 прачытаў. Прыгоды Нільса. Так, ну, калі ўсё добра, то гэта павінная быць наша апошняя задача, каб выканаць гэтае дасягненне, і мы атрымаем яго. На Кламер еду. Ну, да, мабыць. Ну, піша тут на Копенгаген. А едем мы, калі што, у Эсберг. У Данії. Так, наш канчатковы прыпынак у нас. Мэта гэтай вандроўкі ўсёй Эсберг. Наше месца. Гімонкі пазнае гэтае месца, бачыце? Значыцца, зроблена добра. У адрозненне ад Польшчы. Таму што Польшчу тут зрабілі яшчэ да таго, як яны пабудавалі шмат гэтых шашоў, якія аб'ядноўваюць усе крупныя гарады. Буйныя гарады, прабачце. Давай ты ўжо апрадзяліся, куды ты? А, у нас свой шлях. А, штосьці я лухту вяржу, і мы сапраўды ж праз гэтую браму не праедзем з такім грузам. Неякі дзіўны чалавек. Оресундброн. Я не ведаю такого. Поворотка была да мяне дадому. Вось, а калі казаць пра Польшчу, то там гарады проста ніяк не зроблены, зробленыя толькі нейкія дамы, ну, усялякія вось такія высокія будынкі. О, блядь, як мне падабаецца гэты мост.
Гэта лепшы мост у гульні, вось я кажу. Я нават калі вывучаў Нарвегію, катаўся па ёй, прабачце, то гэта там не так прыгожа было, як на гэтых мостах. І мы набліжаемся, дарэчы ж, ён потым пад зямлю пойдзе, правда? Гэты мост. Гэта ён жа ж? Блядь, я просто ачмурэць, як гэта прыгожа выглядае. Капца. Жонка, поехали. Скочим у машину, поехали на мост поглядим. Тут недалёк. З Белостоку. Твой туннель. Категорія. О, бачите, сапраўды ён пад зямлю сыходзіць. На гэтым мосту ёсць мытня, да якой у 18 ніколі не бачылі беларускі пашпарт, сапраўды. Гімонкер, это правда? Ты ж па ім павінен быў ездзіць па гэтым мосце і вось па гэтым туннелі. Прыязджай да мяне ўлетку. О, чуеш, Анюта, нас ужо клічуць у Швецыю. Я не жартую. Тут ведаеш, якая ёсць абмежаванне. Я не надта багаты чалавек, але не ў гэтым сэнсе. Сэнс у тым, што мы калі можам сабе дазволіць вакацыю нейкую, то звычайна абіраем штосьці паўднёвей. Таму лепш ты да нас. У Беласток хаця б. Але вось сапраўды у мяне такая мара была, што мы на машыне, мы, дарэчы, зараз і купілі сабе 7-месную машыну, каб катацца па Еўропе, у тым ліку па Даніі, па Нарвегіі, ўсё такое. Паглядзім, можа, калі-небудзь гэта здзейсніцца, наша мара такая. Ось, хаця зараз, бачыш, кватэру бяром сабе, у кабалу лазім, зноўку гэта ярмо на шыю вешаем. Каб працаваць галавы не падымаючы. Кабала ведаю. Да. Жыццё яно такое. На жаль. Неяк проста ніяк не выходзіць. Нібы ўсё добра, нібы жывеш так, мяняеш сабе індустрыю з звычайнай працы на айцішку і думаеш сабе, ну вось яно, вось ужо блізка, вось яно, а то потым пачынаецца, 20-й год, эміграцыя, уся гэта срака, сабака. Але ты вылез ужо. Віншую. Мы таксама ідзем да гэтага, мы намагаемся, усе сілы укладаем, каб не толькі мы, але нашы дзеці таксама у гэту сраку не траплялі. Old School, вітаю, шановны. Галоўнае зноў не залазіць. Ну, сапраўды, так, не рызыкаваць. Усё рабіць надзейна. Як кажуць, жалезабетонна, правда? Так, усё, тут можна ехаць 80. Наперадзе яшчэ адзін масток, наколькі я памятаю, мы да яго і набліжаемся ўжо. Не думаю аб дрэнным, не скардзіся, у нас все будзе добра. Ой, ведаеш, як звычайна кажуць у такіх выпадках, твае б словы, ды кое-каму ў вушы пакласці. Я не скаржуся, гэта стомленасць, это просто стомленасць, тому што, ну, блин, ну, чалавеча, поехали, што ты хамуеш? Паскуднік. Шукаў клад, а знайшоў скарб. Што ты, дзед, што ўжо зараз? Та нічога, не, гэта просто пра жыццё-быццё. Гэта я бачу, вось такія пытанні мяне нешта на... Адразу ўсё жыццё праносіцца перад вачыма. Вось так гэта выглядае ў маёй галаве.
Таму ўсё добра, дзякуй Богу, ўсё добра. Я насамрэч вось падавалася вельмі складаны ўчынак, каб змяніць месца жыхарства, краіну жыхарства. Але, нечакана добры вынік ад гэтага ўсяго. І самае ведае, што вялікае адкрыццё было, гэта ўжо не так складана насамрэч. Но што змяніць краіну жыхарства, гэта было значна складаней перад тым, як яе зменіш, а ўжо потым неяк усё значна прасцей. Таму тут можна толькі гэтаму радавацца. Ой. Так, гімонкі, ну не купляць Тесла. Не купляць Теслу. Не збіраюся. Дарэчы, гімонкі, я калі што і збіраўся купляць, дык гэта Volvo. Адзінае толькі я зараз вельмі сумнеюся, таму што яны ўжо даволі даўно пад кітайскім кіраўніцтвам. Што там у іх будзе атрымлівацца, як, я яшчэ не ведаю, але вось я ўсё жыццё марыў аб XC90. Калі ўжо так, пра машыны. Бляха-муха, як гэта прыгожа, а? І злева прыгажосць, і прама прыгажосць, і тут прыгажосць. Халера, ясна, што вы робіце са мною? «240, 740... Не, прабачалі, не. 740... Гэта ўжо старае. Яно, вядома ж, класічнае, але гэта толькі, ведаеш... Мне падаецца, гэтыя машыны нават і ў калекцыю ніколі не трапяць. Вось, каб яно каштавала нешта, было варта ўкладання, як, напрыклад, ты возьмеш зараз Мяту, напрыклад. Ведаеш, Mazda Miata? Вось. То там, хутчэй за ўсё, гэтая машына, яна можа трапіць у калекцыю, яна толькі з годамі сваімі будзе даражэць. Ці, напрыклад, Delta Integrale. Вось такая машына, мабыць, таксама трапіць у калекцыю. А 840-я ці 240-я? Не. Гэта заўсёды грошы. Ніколі не памрэ. Ну, можа з-за таго, што я не ведаю. Я нават клубаў такіх не ведаю, хто б любіў гэтая машына. Вось, напрыклад, ты возьмеш BMW 5-ку, клубаў вельмі шмат. І нават сёння за 94 год плоцяць добрыя грошы. Калі машына ў добрым стане, там спакойна $20 000 сваіх вымеш. У евро, прабачце, у Европе тут евро. За ідэальны экземпляр. Ці, напрыклад, Mercedes 130. Ці які там 124 100%, а да яго быў 123. Во, 123. Таксама ў выдатным стане там будзе каштаваць грошэй багата. Вось я дзед не папярэдзіў, а спазніўся на стрым. Дарэчы, па пятніцу ўсё як дамаўляліся. Не, в РВ у пятніцу у мяне могуць быць змены. Я ўвесь чацвер буду не дома, і ў пятніцу, магчыма, бо здарыцца тое самае, я буду проста заняты. З таго, што я ўжо ведаю, у суботу зранку таксама не будзе стрыму, таму што ўжо забіты слот. Ну, карацей, гэта ўсё трэба будзе абмяркоўваць вось прямо перад стрымом, таму што, ну, карацей, будзем дамаўляцца ўжо потым, калі я буду ведаць ўсё дакладна, што і як у мяне. Таму што я ўжо казаў, там хлопцы ведаюць, якія былі адразу, то учора наляцелі на мяне па працы, я неяк адбрахаўся ад іх да сярэдзіны дня. Яшчэ і сёння павінна было быць тое самае, але я значна раней зусім справіўся, бачыш, запусціў стрым. І тое я яго запускаў, тыпу анонс зрабіў на 10:50, атрымалася толькі А11 запусціць. Усё на хаду, усё на хаду. Відэа, дарэчы, не здымаю, няма часу, таму неяк так. Карацей, YouTube канал, мне падаецца, пойдзе па жаночым шляху. Таму што без відэа тут нічога не робіцца. А ў мяне пакуль што няма часу здаваць. Не, гімонкі, неправда, YouTube не гаўно. Дарэчы, вельмі бракуе беларускамоўных ютубераў. Я калі шукаў, я ж за гэтага стрыміць самы пачаў.
Алгарытм гаўно, так. Вось мне вельмі не падабаецца, што гэта самае кепскае ў Ютубе. Вось просто best топ-1, разумееш, то бок не топ-10, чаму Ютуб кепскі, а вось топ-1, якое просто трэба змяніць як мага хутчэй. Гэта каб яны дазвалялі прамоцыю рабіць, каб ты мог за грошыкі свае праматаваць свае ролікі. Зняў нешта такое і ў рэкламную кампанію хлоп, хаця б там на $50, каб цябе пабачыла 20 000 чалавек, просто ось так, ці 30. Я ўжо не памятаю, колькі там за $50. І ось такім чынам папулярызаваць хоць неяк. А то ж не даюць. Бачаць алгарытмы, бачаць на ладах беларускую, выдаляюць адразу. Ты маскіруеш гэта пад украінскую, яны табе выдаляць, таму што ёсць у іх шаішка, якая потым праманіторыць твоё відэа і зразумее, што гэта не украінская. Ну і з такім чынам. Спрабавалі і нічога не атрымалася з гэтага. Так, я ўчора думаў, зраблю гэта ВРВ на Ютубе. Я ўчора думаў, зраблю аналітыку на сёння, апублікуеш, а потым так і шла 5-я гадзіна апрацоўкі, монтажу відэа на 28 хвілін. Спачуваю цябе, спачуваю. Але гэта ўсё ж такі высілкі, якія ролікі звычайна выцягваюць з чалавека. Ўсё ж такі прадакшн у адзін твар, ён, на жаль, такі. Я ведаю пра гэта. Завтра поем, ды пойду зарабляць 4,5 хвіліны. Удачы, што яшчэ тут сказаць? Так, ну вось як гэты чалавек узяў нас, падціснуў, а нам улева трэба. А ты ідзі адсюль. Чуеш, вось ты. Нават так, блядь, паскуда, паглядзі, вось. Бачыце вось гэтага ёлупа? Давай, жоўценькі, малайчына. Так, і гэта кепска. YouTube is dead since 2013? Ну, не ведаю, не, Дімонкі, не. Я лічу, што наадварот на YouTube сядзіць значна больш людзей, чым, напрыклад, на Твічы тым жа ж. І я, напрыклад, YouTube карыстаюся пастаянна. На Твічом, дарэчы, я карыстацца стаў, ведаеш ад чаго? Таму што на мой стрым неяк завітаў Nine Ravens Cemetery. Вось, ён мяне спакусіў тым, што там лягчэй грошы зарабіць першае. Вось, і я са снежня мінулого году таксама стрымлю на Twitch. І ўсё, вось гэта адзінае, што, а так, людзей там багата на Ютубе. Аўдыторыя страшэнна вялікая. Адзінае толькі не хапае, вось мы, дарэчы, з ВРВ неяк разважалі на гэтую тэму, я задзяліўся сваім меркаваннем, што калі б зрабіць нейкую кампанію па апрасоўванню беларускіх медыа, ось усе беларускія каналы, якія ёсць і існуюць у Ютубе, яны зараз асобкам неяк трымаюцца. А мне падаецца, трэба ўсё гэта арганізаваць такім чынам, каб адзін аднаго прасоўваў, каб яны не былі асобкам, а кожны за кожнага змагаўся. Кансалідацыя, карацей, патрэбная, вось. Не тое, каб кіруючая арганізацыя, а менавіта кансалідацыя з мэтаю матывацыі. Грошыкі там даплаціць, вось ёсць новы ютубер, які добры цікавы контент, і ён уключаецца ў гэтую суполку, вось, яму на першых кроках дапамагаюць і нейкаю парадаю, і рукамі, магчыма, хтосьці жадае дапамагчы, а хтосьці і грашыма, каб трусы трымаліся на целе, а не звальваліся на падлогу. Во, Максим кажа, дарэчы, на Твічы зрабіў аккаунт 4 дні таму, бачыш, шмат людзей на Ютубе. Таму, ну, ігнараваць такую аўдыторыю велічэзную беларускую нельга, ніяк. Уду по абмежаванні, вось хочацца так, абмежаванні. Ты пра твічоўскае абмежаванне. Там нельга казаць багата словаў. Так, ёсць свае нюансы, ёсць. Так, грошы 1, кам'юніці 2 на Ютубе не... Ой, прабач, нічого не збудуеш? Чаму не збудуеш? I give you my take on YouTube. PPT coordinates. Attention, it's set period. Fuck YouTube. Гімонкі незгінны. Яго не сагнуць, яго не схіліць, ён проста ўсё.
Гэта, напэўна, нейкая кроўная крыўда нейкая атрымалася з ютубам, таму такі. Так, добра, пайду, трэба сеяць збожжа ў фэс. Малайчына, давай. Ураджай добры павінен атрымацца. Давай, снайпер. Ты памятаеш стары ютуб? А, вось яно што. Ты памятаеш гэты вольны ютуб, дзе ўсё было дазволена? Разумею. Але сёння гэта ўжо не тое, гэта ўсё ж такі велічэзная карпорацыя, якая, ну, калі так можна казаць, яна кіруе інфармацыйнай абвесткай, таму гэта адзін са СМІ, як-ніяк. Гэта стала тэлебачаннем, альтэрнатывай тэлебачання, як ні круці. Емонкі, цябе выклікаюць на дуэль. Толькі ў чаце ютуба. Так. Опс, знак зачепіў. Прабач. Тут акуратна, праехалі, добра. Так, чакайце, прабачце, я зараз не магу чытаць, то як даеду ўжо. Колькі тут 3 кілометра засталося, зусім нішто. Так, уже блізка. Так, калі Рудзі пайшоў на YouTube, я забіў. А Рудзі да гэтага стрыміў у Твічы выключна, таму што я пра Рудзі даведаўся толькі на Ютубе. Ну, то я проста колькі, вось так стала і упэўнена, упарта, так бы мовіць, шукаў беларускамоўны контент на Ютубе, з 22-го года. Так, з канца прыблізна, там, сярэдзіны канца, ўжо не памятаю. І вось тады я пазнаёміўся з каналам Рудзі. Там жа знайшоў гэтага Відзіка, Ляхновіча, ягонага сябра. Ну, зразумела, усіх там астатніх, безумоўна. З Мелказёравым і гэтым Івуліным я быў знаёмы яшчэ ў 18-м годзе. Таму, безумоўна, калі яны штосьці пачалі рабіць самі, то адразу. Просто з самага пачатку, як з'яўляліся іхныя каналы, то падпісаны быў. А вось пра Рудзі я не ведаў, што ён, дарэчы. Ну, а з іншага боку, чакай, Гімонкі, чаму ты кажаш, што вось гэтая кепскай? Менавіта дзякуючы Ютубу Рудзі папулярызаваўся і зараз можа сабе дазволіць не працаваць стала на нейкай працы, а рабіць выключна гэты контент, якім ён займаецца, такі журналісцкі. Як па мне, наадварот, гэта добры быў вынік. І што, гэта не пайшло ў залік? Блядь. Ай, гэта было лішняе. Так, то бок гэта мы рабілі ўжо раней, гэтую яхту вазілі. Так, давайте шукаць. Калі гэта ў нас не лодка, сервіс-боут гэта называлася, то што нам трэба яшчэ весці? Так, давай на трэцю. Мы ж на трэцю знайшлі сервіс-боут. Так, на трэцю вось яны. Так, коўшык адвезлі, ён у залік прайшоў. Штосьці яшчэ павінна быць. На жаль, Відзік рэдка зараз выходзіць. Так, ну я так разумею, асноўная прычына гэта ў тым, што Алехновіч там заняты. Як ёсць.
Гэта заўсёды, ведаеш, праблема, Максім, вось гэтых. Калі ў цябе ёсць канал, няхай сабе там і на 3000 падписчикаў, але ж ён не заменіць табе сталую працу. Вось таму Олег Новіч, ён же там iOS-праграміст, вось, а гэта ўжо Рудзі за кошт таго, што свой контент робіць, што ён застаўся ў Беларусі, то яму, так мяркую, шмат грошай не трэба. Там нейкіх там $1000, ён уже жыць можа за гэты кошт. А Олег Новіч, то не. Бляха-муха. А дзе? Дзе грузы? Штосьці матаюся, нема. Так. Я, калі што, я просто згубіў тую паперку, дзе я пісаў, якія грузы нам трэба, 210 штук, і якія 3 у нас засталіся. І я шукаў яе перад гэтым стрымом, не знайшоў. Бо я, калі што, і ў асноўнай працы таксама выкарыстоўваў паперкі, каб нататкі рабіць. І недзе сярод іх вось загубілася і выкінулася гэтая, якая была зробленая для Euro Truck Simulator. Так, ведаеце, што трэба зараз зрабіць? Прыйдзецца гэта лезть у браузер. Так, пака ён так павісіць, а тут мы будзем шукаць. Так. Заодно пачытаю, што гімонкі. Робас шведскі ютубер 23 мільёны на ютубе забіў на ютубе і на Twitch, калі стрыміць 1К тых, хто глядзеў. Так. Так, я вось тут згодны, што на Твічы больш зарабляюць. Калі ў цябе 1К гледачоў на ютубе, цябе гэта не прыносіць нейкай яўнага прыбытку ад платформы. Але гімонкі, гэта не дзеля гэтага зроблена. YouTube заточаны загостраны пад відэа. Ось, таму там трэба арыентавацца на тое, што ты прыцягваеш аўдыторыю і потым на гэту аўдыторыю распавядаеш нейкую рэкламу. Вось за гэта ты зарабляеш на YouTube. А Twitch, безумоўна, плаціць больш у параўнанні з YouTube за 1К праглядаў. Тут пытання няма. Манетызацыя значна прасцей. Так. Наша называецца The Bigger The Better. The Bigger The Better. Euro Truck Simulator. Где ты? ETS. Все. Так. Ачивменты. І нам треба ввести Heat Exchanger, Massive Tech Part. Гэта было Whole Truck, было Construction Staircase, было Service Boat, было Boiler, было Industrial Condenser, не памятаю, High-Tech Device, было. Так. Huge Tires. О, вось гэта, мне падаецца, не было. Вось гэта не было. Так, повернись у гульню. Чакайце, гэта у мяне він падглючыць. І вось так зробім. Ось чаму не было. Таму што нема зараз у гэтай заказу. Ніякіх. Так. Зразумела. У такім выпадку ведаеце, што мы пойдзем спаць. Так. Што там з беларускай мовай на Твічы? Ну, ўсё так жа ж. Як бы Трамп не быў вось гэтым вось, ён жа выдаў за кошт Гендера 2. Што з гэтым будзе рабіць Твіч? А я неяк не супрацьставіў гэтыя два факты, дарэчы. Чамусьці.
Нешта будуць рабіць. Так, давайте паглядзім, дзе мы тут можам пераначаваць. Паліўная станцыя, трэба павярнуцца сюды, во. Дарэч, там майстэрні, мы адразу адрамантуемся, бо ў нас трошачкі ёсць праблемка. Так, што гімонкі яшчэ? Коўша калена. Штосьці знакомае. Нібы са мной вучылася недзе. Пакуль яны не дэманетызавалі усю твою шматгадовую працу. Ты коўшык завеш? Ну... Даволі распаўсюджаная фамілія сярод беларусаў, мне падаецца, проста Коўшык, вельмі знаёмая. Я ж кажу, нібы вучылася са мною. Бачыце, колькі ў нас рамонту патрабавалася. Все, паехалі адпачываць. Яна маладая. Ну, можа быць. Я ж кажу проста, ну, коўшык гэта вельмі распаўсюджаная. Таму, безумоўна, гэта можа быць проста такі цёзка. Янс Белсад. Так, бляха. Пайшла кар'ера робіць у офісе. Пайшла. Яна з Белсад пайшла кар'ера робіць у офісе. Бляха-муха, ну як так? І так не шукай, і гэтак не шукае. А тут... Нема нічого такого. Heat Exchanger Tires. Пусто. Ну что, давайте яшчэ раз адпачнем у такім выпадку. Можа, з'явіцца ўсё ж такі. Прабач, так пішу дрэнна. Да не выбачайся, ўсё нармалёва. Ўсё зразумела. Не гэта... Няхай... Ян, няхай Трамп забаніць Twitch, хоць нешта зрабіць важнае, а не толькі хуйнёй страдаць будзе. Фу. Адкуль такая варожасць досі? Навошта? Ну, мне падаецца, што яны перагінаюць, калі вось баняць за тых, хто кажа пра усялякія нетрадыцыйнасці. Што ты зараз перагінаеш, мне падаецца ўжо? Калі ласачка, ну ёб твою налево, ну чаму, ну... Так, давай так, яшчэ сюды. Тут не будзе? Не будзе. Так, ну, паспрабуем апошні шанец, каб знайсці. Пойдзем вось так. Гэта ўсё вазіў, і гэта вазіў. Ты зразумела, staircase так, бойлер так, high-tech device так, массив везли зараз першым нашим заказом. Так, Giant Silo возили так само. Шэрую гэтую бочку велічэзную.
Так, містер Трамп усё зробіць з дроба, там уже рэспубліканцы зноў нейкія ленд-лізы выдумляюць. Дай бог, каб яны не выдумлялі, а рабілі яшчэ. А то надта доўга ўжо трымаюць нашых сяброў без зброі. Так не варта, каб было. Так, ось, экскаватор, бакет. Ёсць. І ўсё. Ніякіх шынаў нема. Яно там 20 тонн. Думаю, я не хотел бы сидеть на Твиче, а хотел бы, але яны и так боятся гэта пошить, что банят за гэтае слово. Гаворка не про гео, а про их самых. Это зразумело. Так, все тут пусто. Вага 23 тонны. Там, калі што, было 20 тонн позначенае, што яно будзе важыць 22 тонны. 21 тонна. 20 тонн травянённая. Вось, блин, уже не першыню такое здараецца, што трэба нешта шукаць, чаго няма. Ва ўсёй гульні. Шукаеш гэтыя бляха, апоны, шыны, і ўсё ніяк. Двадцать. Оу! Оу! Там была помылка. Там было праз Ай написано, Huge Tires. Ой, блядь. Сором на мою дурную голову, все, что я могу вам сказать. Так, гэта мы у Франции. Франция, до рэчы, там яшчэ каля Женевы мы поедем праз Альпы. Не ведаю, шчыра кажучы. Дортмунд, Ганновер, не хочу. Швеция. Заради гемонки з Готенбурга у Хельсінбург. О, до рэчы, можна ж паказаць яшчэ гемонкі, як зроблена Польшча. О, мне гэта падабаецца. Пакуль што гэта фаварыт. Ставангер, Осло. Так, колькі у нас часу? У нас не шмат часу, таму не. Шеффілд, Бірмінгем. Не хочу. Англія мне не вельмі падабаецца, як зроблена ў гэтай гульні. Клімат таксама довер. Усё, вяртаемся. Едзем у Беласток. З Ольштыну. Усё. Так, компанія, гараж. Так. Где мой Ольштын? Познань, Лодзь. Ось Ольштын. Полетели. Так, ВРВ, скинуў табе ў Дыскорд, што паспеў зрабіць за 5 гадзін адроўкі. Твіч, кантора. Усё, яшчэ адзін. Ганьбіць Твіч. Не трэба. А калі... Хлопцы, вось, напрыклад, давайте уявім сабе, што, напрыклад, мой канал пачне манетызавацца. Вось я пачну зарабляць нейкі на ім грошыкі. Няхай сабе там у месяц $100. Вось уявіце сабе, што гэта $100 у капілку пойдзе на добрыя справы, правда ж? Але ж гэта будзе рабіць не YouTube, вось з вялікай верагоднасцю, што гэтыя грошы будуць зароблены хутчэй на Твічы, чым на Ютубе. Я чамусьці ў гэтым упэўнены. І вось у такім выпадку вы ўсё так жа будзеце ганьбіць яго, гэтую платформу. Ведь за гэтыя грошыкі будуць падтрымлівацца іншыя ютуберы. Маленечкі ці не маленечкі, але будзем працаваць на то, каб папулярызаваць усё беларускае. Так,
Гімонкі. Ой, боже, з олдскулом там нешта ўжо пайшоў размова нейкая, конечно, будзе добра. Blockchain, Biometrics, ID, we are fact. Да, мы давно уже факт, а интернет уже давно не стал вольной зоной. Так, Леш Блэк, я думаю, увесь гэты цирк з Грэнлянда просто каб увагу прыцягнуць. Мне падаецца, гімонкі таксама. Гэтыя папулісцкія рэчы, якія робяць Трамп, яны адцягваюць просто увагу ад сапраўдных спраў. Але я, ведаеш, за што хвалюся? Што ён, паколькі ён быў заўважаны ў асяроддзі дыктатараў, давай так, аб гэтым казалі незалежныя медыа, і польскія ў тым ліку. Таму што злілі, калі вось у нас тут была выбарчая кампанія ў Польшчы, тут жа ж две групоўкі палітычныя асноўным канкуруюць паміж сабою. І вось адна з іх зліла інфармацыю, што сустракаліся ў Еўропе, хіба што ў Угоршчыне. Людзі, палітыкі і ўсё такое, дзе абмяркоўвалі вось гэтыя... Ой, блядь, штосьці тут, чакайце, я выеду. Глядзі, ты ў лес. Нішто сабе. Прафесіяналізм не прап'еш. Вось, і вось гэтая Фіца, хто там у Угоршчыне, Орбан, Трамп там быў, яго прадстаўнікі таксама там былі. Сам Трамп не ведаю, хіба што не. Ад Пуціна нават хтосьці прыязджаў. Ну, карацей, вось такая вось групоўка людзей, якія, ведаеш, зараз сябе паводзяць вельмі сумнеўна. Што вось менавіта гэтае зараз адбываецца пад вось гэты голас і ўсё такое. Таму што ў яго парламент ёсць, у канстытуцыйнай уладзе таксама, у рэспубліканцаў там некая перавага, ці наадварот баланс акурат такі. Але ў дэмакрата перавагу гэтую згубілі, то бок, ну, каб вось гэтага не было, хвалююсь за гэта. Наогул вы ўсё матывуеце мяне пісаць народнай мовай, на якой не пісаў 15 гадоў. Малайчына, Макс. Працягвай, не спыняйся. Ты ведаеш, што, Макс? Дзякуючы гэтаму каналу, не паверыш, дзякуючы гэтаму каналу, мая жонка у сваім жыцці упершыню паставіла беларускую раскладку сабе на тэлефон. Вось разумееш? Вось наколькі вось яна побач са мной жыве больш за 20 гадоў. Мы з ёй нарадзілі 3 дзяцей. І толькі зараз, вось калі яна ў чаціку пісала па-расейскую, выбачалася, я кажу, дык ты не выбачайся, ты усталюй, гэта не так і складана. І яна і усталявала. Чалавеку, бляха, 40 гадоў. Ці колькі там, больш за 40 гадоў. Прабач, Анюта. Я спадзяюся, ты мяне не заб'еш. Але ж, вось, уяўляеш, за 40 гадоў першыню усталявала беларускую мову на тэлефон. Вось так бывае. Люсі Вель, вітаначкі, шаноўны табе. Вітаначкі, гэта калі што хлопцы на твічы. Я для ютуберскіх. І я спадзяюся, што хутка зробіцца нейкі плагін, які будзе чацік агульны паказваць на экране. Бо цяжкавата так, сінхранізавацца ютуб і твіч адначасова. Моўна. Фу, ВРВ, мілфа, гэта кепскае слово. Аня можа і пакрыўдзіцца на такое. Не трэба так. Так, хлопцы, гэта пра апошні заказ. Мы яго давозім і хіба што мы дасягнення атрымаем. Ну, я спадзяюся, павінна атрымацца ў нас. Прабачце, ну гэта калі яна пакрыўдзіцца сапраўды, у такім выпадку будзеш выбачацца, а пакуль што чакай рэакцыі. Я наперад, кажа ВРВ. Сапраўды, з дзеўчынай сапраўды трэба наперад дзейнічаць. Не трэба чакаць рэакцыі. Цягнем шыны. Яшчэ паўгадзіны і скончыш відос? Давай.
Не зупыняйся, рук не опускай, и все атрымаецца. Что вы там стоите такое, а? Я сподеваюсь, не авария нейкая. Проедем, проедем. До рэчы, гэта ж павінен быў быць Ольштын. Гэта гемонкі для цябе. Бачыш, якія дарогі тут намаляваныя? Двухпасавыя, кончаныя такія, прабачце. Калі што, ў Польшчы гэтых дарогаў я ўжо забыўся, калі я такія дарогі бачу. Мабыць, апошні раз у году, ці 13-м, ці 14-м, вось недзе так, больш за 10 год ужо мінула. Ужо даўным-даўно ўсё перароблена на нармалёвае чатырохпасавае, каб у два бакі па два пасы было. Вось, таму, Польшчу яны закінулі, гэта факт. Вось зараз мы будзем з Ольштына ехаць праз лес нейкі ў Беласток. І вось пастаянна па такой трасе. Такая траса, дарэчы, яна існуе, я па ёй ездзіў неаднойчы. Але даўным-даўно ўжо пабудаваная была Варшаўская, таму з Ольштына лепш за ўсё ехаць на Варшаўку. І потым 130 і пагнаў да Беластоку. Вось, таму хай ведае, калі яны гэтую мапу зрабілі, але хутчэй за ўсё вельмі даўно. Я ў Беластоку быў у 97-м. Не, ты што, гэта іншы горад. На Басовішчы быў. Крута. Басовішча гэта топавы канцэрт. Вось, і я проста, калі што, ў запісе глядзеў ўсё да Басовішча. Гэта, але ў 97-98 годзе гэта быў зусім іншы горад. Беласток вельмі і моцна змяніўся. Вельмі змяніўся, ты што? Гэта два розныя гарады. Трэба напісаць распрацоўшчыкам гэтага індзі-праекта. Мабыць, ведаеш тут, ведаеш, як яно працуе ў гэтай гульні, я ведаю дакладна, што калі б аўдыторыя складалася польская вялікая, то бок, колькі стрэмераў я, напэўна, тут глядзеў, тут было максімум 100 праглядаў у чалавека. Прабачце, не 100 праглядаў, а 100 адначасова, якія глядзяць Еўратрак-сімулятар на польскай мове. Вось, але гэта не той узровень. Вось каб было 1000, і ў яго было падпісчыкаў каля 100 000, яны прыслухаліся да гэтага 100%. Я ведаю, што яны прыслухоўваюцца, бо вельмі часта яны ж нават у Стиме вядуць стрымы ангельскую, таму што яны бяруць стрымера там нямецкага, ці то англіка нейкага, і проста вось разам гуляюць новыя мапы, ён дае ім фідбэк адразу вось у лайф, без усялякіх такіх моцных надта падрыхтовак. Безумоўна, ён дае фідбэк пазітыўны найчасцей за ўсё, але я бачыў, што і такі нейтральны быў. То бок гэта азначае, што чалавеку не спадабалася адразу. Вось гэта асаблівасці ангельскай мовы. Дарэчы, я хз, палякі пра тракі глядзяць, нават па SnowRunner у іх кам'юніці добрае. У гэтым сэнсе так. Калі разбіраць, дарэчы, вось табе падказка, калі паляка разважае пра тэхніку нейкую, пытанняў няма. Ты, галоўнае, з ім не заляцайся па палітыцы, бо там вось срач такі, вось Аня табе падкажа, бо яна чытае гэтыя ўсё польскія навіны, і там бывае такі бляха-сральнік нерэальны у каментах. Таму што, сярод палякаў вельмі розныя меркаванні у людзей, скажам так, і яны адстойваюць іх са слінаю. Ой, грудык, а што значыцца грудык? Не заліцацца з імі па палітыцы. Палітычнае ці сацыяльнае пытанні. Таму што вельмі розныя меркаванні, ты проста вось калі пра тракі добра, пра дарогі нельга, бо пра дарогі там будзе адразу проста сральнік.
глядзіце, мы набліжаемся да рэкорда. У мяне 8 гледачоў на Ютубе, яшчэ засталося 3. І на Твічы 7. А максімальна на Твічы у мяне было 9. Вось, на Ютубе было максімальна 11. Таму вельмі блізка. І гэта, бляха, раніца аўторка. З глузду з'ехаць. Ведаеш, верва, трэба пераходзіць зноўку на ранішнія стрымы. Трэба кідаць гэтыя вечаровыя. Трэба раніцу стрыміць. Люша з Дівель, вітаначкі на Ютубе накручаныя, безумоўна, ну. Каму, як не мне, з 200 гэтымі падпісчыкамі накручваць на Ютубе прагляды. Твіч руліць. Ужо 6. Уже ўсё. Усё, мы адступілі, зрабілі крок назад. Так. У нас тут поворот. Так, добра, упісваемся. Выдатненько. Просто bardzo цікавы дзень. А чаму ён цікавы? Чым? Гэта ж аўторак. Што тут цікавага наадварот? Увесь тыдзень наперадзе. Раніца лепей, бо падчас працы можна глядзець. Так, я ведаю пра гэта. І, дарэчы ж, я ж пачынаў, паўгады, напэўна, правда ж, стрыміў толькі раніцай. Таму і аўдыторыя так набралася, якая... Ой, што ты тут забыўся, хлопча? А гэта мент. Вось, таму і аўдыторыя, якая зараз набралася за гэтых 200 падпісчыкаў, яна ў асноўным, калі і чакае, то чакае з раніцы стрым, бо падпісаліся на ранішнія стрымы. Але, трэба развівацца, трэба шукаць магчымасці. Так, ну, кагонім трафік, адкрывайце па 2 старонкі. А што, яна так працуе на Твічы? Мне падаецца, так не працуе. Так, у Гімонкі піша 4 адчыніў, а ўсё роўна 7. Вось, гэта трэба, каб дэвайсы розныя былі, то бок IP-адрас быў іншы. Ці MAC-адрас ён там адлічвае неяк, я не ведаю. І я пра гэта на працы ціха таму глядзім. Бляха, вы ў мяне схіляеце ўсё ж такі да ранішніх стрымоў у такім выпадку. Паглядзім. Калі на працы ўсё будзе добра, то будзем стрыміць як мага больш. Таму што раней, калі што, Макс, гэта для цябе заўсёды было раніца. Адзіны вечаровы стрым у мяне быў гэта вось з ВРВ, калі ён прыходзіць з працы, там у пятніцу, мы ўвечары тады сядаем, вось, і стрымем. Гэта было калісьці адзіная магчымасць вечара пастрыміць. Бо так быў распланаваны дзень. А зараз усё пазмянялася. Што ў працы, бляха, што ў жыцці, але неяк дамо рады. Трэба нешта прыдумляць. Што, 35 кілометраў засталося, дарэчы. І ўсё на гэтым. Неяк дамо. Так, галоўна павырашаць пытанні. Зараз зноўку, дарэчы, вось звязаліся, ўжо ў мяне 3 праекты, менавіта з далёкага ўсходу, не Расіі, а яшчэ далей, то бок Аўстралія, Новая Зеландыя, 2 з Аўстраліі, 2 з Новай Зеландыі. Вось, калі штосьці гэтага стрэліць, то гэта пазітыўна скажацца, адаб'ецца на стрымінгу. Таму што зараз усё роўна ўся праца звязаная з камандаю, якая тут знаходзіцца ў Еўропе. А калі праект пачнецца, то ён пачнецца з В'етнамам, то бок распрацоўшчыкі будуць сядзець у В'етнаме, і працаваць мы будзем з аўстралійцамі. І там ужо, хутчэй за ўсё, мы з імі зробім графік, што я буду працаваць вечарамі. Таму што, мне не усміхаецца прапанова уставаць а 4-5 гадзіны раніцы і працаваць. Такое сабе. Гэта роўно ідэя. Пасіфік, так, з Пасіфіку, сапраўды, Пасіфік рэгіён. А дарэчы, як перакласці правільна будзе? Ціхі акіян? Ці неяк побольш прыгожа, бо мне не падабаецца Ціхі акіян.
Неяк яно просто... Не, я разумею, што гэта больш універсальна і больш падыходзіць типа ад ангельскую, типа ад расійскую, напрыклад. Але па-іншаму хіба што не перакладзеш. Ну, просто не гучыць, як на беларускай. Беларускі акіян. Не, гэта Герадотава мора, беларускі акіян. Гэта Герадотава мора, яно ў нас на Палесе. Ціхаакіянскі. Мне падаецца, трэба... Можна просто на беларускай мове прыдумаць нешта больш такое прываблівае, чым проста слова ціхі. Гэта мне, прабачце, калі што, гэта ў мяне такая шыза, як і ў палякаў, якія футбол называюць піўкай ножнай, валейбол піўка рэнчна. Ну, тыпу, на ўсё мець сваё слова, сваё меркаванне. І я часам таксама аб гэтым задумваюсь і вось разважаю ўслых. Так, ну што, прывезлі. Давай, цягнись. Ну што, скрыжавалі? Скрыжавалі пальцы. І... Ёсць! Мы магутныя, два стрымы зрабілі. Так, дзе моя мыша? Хадзі сюды. Гэта не то, агульны падлік, безумоўна, агульны падлік мы мяняем на 55. Так, і мэта на стрымы мы робім яе зялёненькая, таму што мы ўсё зрабілі правільна. І вось так. Вось і ўсё на сёння, хлопцы. Баскетбол гэта кашыкоўка, так, олдскул, правільна. А, гандбол гэта піўка рэнчна, а валейбол сяткоўка, во, сяткоўка. Баскетбол кашыкоўка. О, да, я Анюта, да рэчы, пісала пра гэта. Прабачце, я быў увагу адвярнуў ад гэтага. Так. Ну што, вам усім вялікі дзякуй. Я спадзяюся, дзень у вас ідзе, пачаўся, ну і завершыцца як мага лепш. Са стрымом мы ўсё, я пайду абедаць. Вам таксама, спадзяюся, смачна есці. Гімонкі, слухай, да рэчы, так дзіўна, на твічы беларусаў сустракаеш, з якім яны... Так, чакай. Так, да рэчы, так дзіўна, на твічы беларусаў сустракаеш, з якімі клік нейкі. А што, гэта клік это выдаляецца ў чаціку нешта, не зразумеў. І яны звычайна з тых мясцінаў, адкуль мае продкі. Я, калі што, народжаны быў на поўдні, у Берасці, а вось усё жыццё пражыўшы ў горадні. Калі так. Я заходнік. І галавою, і душою сваёй. Заходнік і ўвогуле меншукі павінны па візах ездзіць у горадні. Бо шкодзіць занадта шмат. Я ўжо маўчу пра расейцаў і гэтак далей. Ну, клік гэта так, гэта як яны табе падабаюцца? Тыпу лайк. Карацей, добра, працягвай і рэйд не забудь. Дзякуй, Анюта, сапраўды рэйд. А куды мы рэйдзіць? Слухайце, там пачаў стрыміць яшчэ адзін чалавечак на твічы. Я не шкодзіў у гародні. Можа быць, і не ты. Так, я не ведаю, слухайце, паляванне. Я гэтага чалавека не ведаю, але ён стрыміць на беларускай, то мы яго зарэйдзім зараз. Телелыскекнек, так у яго некаты гучыць. Ну, карацей, пойдзем да яго ў госці. Так, кіраванне трансляцыяй, рэйд. Шукаем гэтага чалавечка.
Оу, знайшов, усьо, нарешті. О, Люсьвель, до речі, у його вже сидить. Так що все, дякую всім за перегляд, Люсьвель. Переходьте на wszystko, сидіть у своєму ютуб'ямі. Тролить, завіхається. Зараз тебе по шапці надають, але вже потім. Дякую ще раз, побачимося. Хутко побачимося, завтра зранку у мене є праця, але я сподіваюся, що хутко розберуся і так само запишу що-небудь. Вам так само дякую, було вельми весело, заходьте ще. Усім покуль.